Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, дарагія сябры. Мне заўсёды прыемна, калі я сустракаюся з землякамі. Тым больш, калі гэтыя землякі маюць дачыненне да гісторыі і культуры роднай Полацчыны. І вось сёння такая сустрэча, я думаю, якая будзе цікавая і вам. А Полацкі дзяржаўны універсітэт адроджаны адносна нядаўна, але па праву можа ганарыцца сваімі глыбокімі каранямі і даўнімі традыцыямі ў адукацыі і навуцы. Кажа моя сённяшняя суразмоўца, госця, кандыдат гістарычных навук, дацэнт Алеся Іосіфаўна Корсак. Вітаю вас, Алеся Іосіфаўна. Вітаю. Алеся Корсак, гісторык, педагог, нарадзілася ў Шаркаўшчынскім раёне в сям'і шафёра і ветэрынарнага ўрача. Серебряным медалём скончыла мясцовую школу і паступіла на гістарычны факультэт Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава. З 2006 года выкладае ў Полацкім дзяржаўным універсітэце. Неўзабаве абараніла кандыдацкую дысертацыю, а пасля стала загадчыцай кафедры гісторыі і турызму. Зараз з'яўляецца дактарантам Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Алеся Іосіфаўна – аўтар звыш 60 навуковых артыкулаў у часопісах і зборніках матэрыялаў міжнародных канферэнцый. Мы загаварылі пра Полацкі дзяржаўны універсітэт. І я памятаю, як Эрнст Михайлович Бабенко, які быў рэктарам тады яшчэ Полацкага інстытута, політэхнічнага інстытута, жыў ідэяй аб адраджэнні універсітэцкай адукацыі на Полаччыне, бо Полацкі універсітэт – гэта найстарэйшая навучальная установа на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Полацкі дзяржаўны універсітэт мае такі гонар быць носьбітам адукацыйных традыцый, якія яшчэ закладзеныя ў 16 стагоддзі езуітамі, якія ў свой час прыйшлі на беларускую зямлю, на Полаччыну і заснавалі Полацкі езуіцкі калегіум, які крыху пазней стаў ужо і акадэміяй з правамі вышэйшай навучальнай установы. У тым ліку некалькі факультэтаў знаходзяцца на гэтай полацкай пляцоўцы, як мы кажам, у адрамантаваных, у прыгожых сценах былога езуіцкага калегіума. Чым мы, канешне, безмерна ганарымся, і студэнцтву нашмат лягчэй вучыць гісторыі, і нам самім і вучыцца, і адукоўвацца, і выхоўваць моладзь нашмат лягчэй, калі сцены маюць і носяць сваю гісторыю, старажытную гісторыю, шматвяковую гісторыю. Вось вы ў сваім інтэрв'ю, якое я прачытала, ў інтэрв'ю, дарэчы, вы давалі былому выкладчыку Полацкага дзяржаўнага універсітэта Владзіміру Філіпенку, вы сказалі, што у вас было проста такое шокавае ўражанне, калі вы уступілі ў вот гэтыя старажытныя сцены, і вы не маглі сабе ўявіць, што вы там будзеце працаваць. Так, бо я навучалася, як вы ўжо сказалі, у Віцебску, і для мяне Полацк быў таямніцай і загадкай. І калі ў 2006 годзе я прыйшла працаваць на кафедру, гісторыка-філалагічны факультэт знаходзіўся там, у Полацку, на Полацкай пляцоўцы, я была проста здзіўлена. І першы час мне было нават складана знайсці тую ці іншую аўдыторыю, бо езуіцкія лабірынты, яны маюць дачыненне не толькі да апісаных Вацлавам Ластоўскім, калі не памыляюся, так, але і ў сценах таксама. І гэта, канешне, ўражанне было неймавернае для мяне, для маладой выкладчыцы на той час. Наколькі я ведаю, першая ваша навуковая праца, кандыдацкая дысертацыя, якая абаранялася вамі, была на досыць рэдкую, на досыць, такую незвычайную тэму. Тэма Халакоста, так? Так, гэта генацыд яўрэйскага насельніцтва на тэрыторыі Віцебскай вобласці. Ваенная тэматыка наогул для мяне, для маёй сям'і гэта не новая. Мой дзед ваяваў, ягоны родны брат прайшоў усю вайну, і моя бабуля і адна і другая былі пад нямецкай акупацыяй. Лагічна абсалютна было напісанне дыпломнай працы на адпаведную тэму, якая потым перарысла і да
далей у кандыдацкую. І калі я прыехала ў Полацкі дзяржаўны універсітэт працаваць, то аказалася, што адзіным спецыялістам па ваеннай гісторыі, в прынцыпе, які застаюся і цяпер, бо Полацк мае традыцыі археалагічныя і этнаграфічныя больш. Два накірункі такія значныя. Тэма непростая, тэма складаная. І, ведаеце, я яе пісала і абараняла тады, калі ў мяне яшчэ не было дзяцей. І гэта было дзесьці прасцей, крыху прасцей, бо няма пачуцця ў маці, няма такога у любым выпадку суперажывання. Тэма складаная, але вельмі цікавая ў тым плане, што пазнаць яе, гэта значыць пазнаць сваю гісторыю і пазнаць трагедыю таго часу, каб яна больш, як бы гэта пафасна не гучала, не паўтарылася. Вось, дарэчы, калі вы гаварылі пра ваенную тэму, пра вывучэнне ваеннай тэмы, я ведаю, што вось і полацкі райвыканкам, і гісторыкі полацкія таксама вось вас запрашаюць кансультаваць на ваенную тэму, на тэму ваеннай гісторыі на Полаччыне менавіта. Ну так, вялікая чына вайна мяне не адпускае. Пасля абароны кандыдацкай дысертацыі быў пэўны пошук, мой асабісты пошук, чым займацца далей. І я ў свой час зацікавілася наогул гісторыі Полацка, Полаччыны падчас нацысцкай акупацыі, працавала ў архівах, і ў нацыянальным архіве, і ў дзяржаўным архіве Віцебскай вобласці, і ў зональным архіве. Гэта цікавая тэма у тым плане, што не засталося абсалютна, як я люблю казаць, прамых крыніц. Бо крыніцы акупацыйнага перыяду, што датычыцца органаў самакіравання, так, падчас акупацыі, яны не захаваліся па Полацку. Мы маем толькі адзіныя крыніцы па ікіманскай сельскай управе. І ўсё. Я падымала і дакументы партызанскіх фарміраванняў, і нямецкія дакументы, якія былі ў доступе. Вось, ну, як бы плануецца ў наступным, пасля абароны доктарскай, я думаю, што я выйду на манаграфічнае даследаванне, бо матэрыял ёсць, і яго трэба проста сесці і апрацаваць. Зараз займаюся воінскімі пахаваннямі, месцамі масавага знішчэння, іх верыфікацыі, ідэнтыфікацыі, усё, што адбывалася з 1944 года па сённяшні дзень у плане устанаўлення гэтых месцаў, першасных месцаў пахавання і што далей як бы з імі рабілі. І гэта прадмету майго даследавання. Але галоўнае, вельмі цікавае лічбы. Колькі я працую зараз адпаведна з дакументамі і з актамі надзвычайнай дзяржаўнай камісіі, якія маюць дачыненне да спаленых вёсак, да устанаўлення месцаў спаленых вёсак. Што адбывалася як бы пасля таго, як спалілі разам з людзьмі, так? Іх хавалі ці не хавалі, калі да, то як, калі гэта можна, калі прасачыць, канешне, па дакументам. І гэта верыфікацыя воінскіх пахаванняў, пахаванняў воінаў Чырвонай арміі і партызан. Ну, здаецца, да, мы бачым помнікі, мы бачым, што тут воінскае пахаванне, а насамрэч, калі мы пачынаем глыбей капаць, то адбываецца праблемы значныя. Гэта і двайнікі, і трайнікі. Это адзін той жа чалавек можа быць улічаны у побач у суседніх пахаваннях. А ёсць і шмат такіх выяўлена, калі зусім не ўвекавечаныя імёны. Под вашим кіраўніцтвам сёння можна сказаць, што з 2006 года абаранілася болей за 20 магістрантаў, так? Так, можна так сказаць. Ну, вось сучасныя студэнты ўсё-такі больш цікавяцца гісторыяй, таму што, у прынцыпе, вось некаторыя сацыялагічныя даследаванні паказваюць, што не ўсе, мякка кажучы, маладыя людзі ведаюць элементарна нашу гісторыю.
Ну так, вы ж ведаеце, што гісторык гэта, на мой погляд, штучны тавар. На гісторыю вучыцца ідуць людзі, якія маюць цікавасць да гэтай навукі. Яны з імпэтам ідуць на гістарычную спецыяльнасць, і таму, можа, канешне, наборы не такія, як былі раней. Напрыклад, калі я прыйшла ў 2006 годзе, калі там па 2 групы мы выпускалі, то цяпер гэта адна група, але тым не менш. Што датычыцца падзей Вялікай Айчыннай вайны, то да вывучэння гэтых падзей, то, як правіла, гэта тыя ўжо людзі, якія падчас навучання ў школе ці былі звязаны з гэтай тэмай. І, дарэчы, мы зараз аднавілі з полацкім райвыканкамам правядзенне краязнаўчых чытанняў для школьнікаў. І значную частку займае якраз такі праблематыка даследавання Вялікай Айчыннай вайны праз прызму сваёй сям'і. Ну вось цяпер вы называецеся кафедрай гісторыі і турызму. Вось як спалучаецца гісторыя і турызм, яны, конечно, павінны спалучацца, гэта вельмі блізкія паняцці. Ну, як спецыяліст, які вот выходзіць цяпер з вашай кафедры, з'яўляецца і гісторыкам, і спецыялістам у турызме, так? Ну, не зусім. Наша кафедра выпускае 2 спецыяльнасці: гісторыя і турызм і гасціннасць. Ну, у свой час кіраўніцтвам было прынята такое рашэнне вылучэння, скажем так, спецыяльнасці турызм і гасціннасць, так, да нашай кафедры. І мы, канешне, крыху перапрацоўвалі вучэбныя планы, і больш нашых турыстаў прыцягвалі да вывучэння і гісторыка-культурных каштоўнасцяў, да экскурсійнай дзейнасці. І вось, дзякуючы таму, што побач з намі Нацыянальны полацкі гісторыка-культурны музей-запаведнік, мы маем магчымасць на практыцы гэта ўсё праводзіць. Канешне, гісторыя і турызм гэта і побач, і адначасова абсалютна розныя. Калі гаварыць пра тое, што Полацкі дзяржаўны універсітэт, які адрадзіў сваю славу, сёння працуе, на вашай кафедры шмат цікавых выкладчыкаў, цікавых людзей, якімі можна ганарыцца, так? Так, рэдка бываюць такія кафедры, дзе маюцца спецыялісты, разнапланавыя спецыялісты у кожнай вобласці. Гэта і антрапалогія, гэта этнаграфія, этналогія, гэта вывучэнне шляхецкай культуры, гэта, безумоўна, археалогія. Наша традыцыйная апытанка. Прадоўжыце, калі ласка, такую фразу «Беларусь – гэта». Моя радзіма. Скажыце, вот якія 3 месцы у Беларусі, дзе, на ваш погляд, варта пабываць кожнаму? Полацк, Брэст, Мінск. Ну вось, калі б у вас была такая магчымасць, з кім бы з выбітных гістарычных асоб вам хацелася б сустрэцца і пагаварыць? Канешне, жывучы і працуючы ў Полацку, хочацца адразу так сказаць пра Францішка Скарыну. Напэўна, з ім бы хацелася сустрэцца, але хацелася б нават не толькі з гістарычнай асобай, а з гістарычнай эпохай. І эпохай звязанай якраз такі, вось, напэўна, 16-17 стагоддзе Полачыны. І ў той жа самы час, як бы гэта страшна не гучала, напэўна, але толькі збоку паглядзець на пэўныя падзеі Другой сусветнай вайны. Ну вось што вы зараз чытаеце з мастацкай літаратуры, з беларускіх пісьменнікаў, і каго б вы параілі пачытаць нашым гледачам? Мой самы, скажем так, любімы твор, на якім я вырасла, напэўна, гэта Іван Мелеш, палеская трылогія. Гэта таксама Владзімір Караткевіч і гэта Іван Шамякін. Асабліва вось твор «Вазьму твой боль». Ну і вот апошняе пытанне, што для вас родная мова? Родная мова, ну гэта здабытак і каштоўнасць кожнага народа. Родная мова павінна быць кожным з нас.
і галоўнае на роднай мове размаўляць. Дзякуй. Ну, я жадаю поспехаў вам, поспехаў маім землякам, Полацкім дзяржаўным універсітэце. А нашым гледачам нагадаю, што сённяшняй госцяй маёй была кандыдат гістарычных навук, загадчыца кафедры Полацкага дзяржаўнага універсітэта, дацэнт Алеся Іосіфаўна Корсак. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся.